Добрый дзень, мои шаноўныя сябры! З вами зноў канал «Казкі на канапе». І сёння мы пачытаем яшчэ некаторыя казкі са зборніка «Казачная энцыклапедыя беларускага лесу». Стракатая сойка. Аўтар Клаўдзія Каліна. Даўным-даўно было гэта. Толькі пачалася цёплая восень, а птушкі ўжо збіраюцца ў вырай. Пачула сойка, што і яе сваячка Зязюля рыхтуецца да адлёту за мора. Мусіць, за тым морам добра і хораша, калі Зязюля так спяшаецца туды, падумала сойка. А што, калі мне паляцець? Свет убачу, сябе пакажу. А трэба было сказаць, што сойка ў той час не была такая прыгожая, як зараз. Спаткала сойка Зязюлю і здзівілася. Прыбралася тая перад выраем. Рабенькае пер'е ажно пераліваецца на сонейку. «Ах, якая ты, сястрыца, прыгожая!» – зайздрасцю ўсклікнула сойка. «Трэба прыхарашыцца, у чужы край лячу!» І Зязюля паправіла дзюбкай пёрка. «Хачу і я паляцець у вырай, паглядзець, што за край за тым морам!» – сказала сойка. «Ты хочаш ляцець за мора? У такім шэрым убранні і не думай, засмяюць цябе там». «Вось як!» – раззлавалася сойка. «Дык ведай, я ў 100 разоў прыгажэй за цябе прыбяруся, от убачыш». І не паспела Зязюля здагадацца, што надумала рабіць сойка, як тая вырвала яе некалькі пёркаў. «Зладзейка, разбойніца!» – закрычала Зязюля. «Усім раскажу, якая ты!» І кінулася наўцёкі. «Кажы, кажы, а за мора я палячу прыгажэйшая за цябе!» – засвярчэла сойка і пачала прыладжваць на сваё крыло Зязюліны пёркі. Прыладзіла і паляцела да ручайка паглядзецца ў ваду, а там, у зарасніках арэшніку мітусіліся і свісталі івалгі. «Фіу-фіу, фіу-фіу, фі-фі, мы збіраемся ў вырай!» Убачылі сойку і паляцелі з крыкам: «Ратуйцеся, разбойніца, фіу-фіу-фіу!» «Пачакайце, куды вы?» – завершчала сойка, але івалгі ўжо разляцеліся. Сойка пашкадавала, што не змагла раздабыць у іх некалькі жоўтых пёркаў. І тут яна ўбачыла сіваваронку і стала асцярожна падкрадацца да яе. «Гвалт, гвалт!» – замлямантавала сіваваронка, але на гэты раз сойка ўсё ж пажывілася некалькімі сіненькімі пёркамі. З таго дня сойка стала падпільноўваць усіх птушак, што адляталі за мора. Яе ўбранне рабілася ўсё больш стракатае. З'явіліся белыя, сінія, чорныя пёркі, і стала сойка вельмі прыгожай птушкай. І пачала яна лятаць па лесе і хваліцца ўсім. «Скора і я палячу за мора, няхай усе паглядзяць, якое ў сойкі ўбранне». Лятала яна так ад аднае птушкі да другой і ўсё хвалілася сваім уборам. Аднаго разу сарока і кажа сойцы: «Прыгожае ў цябе ўбранне, ды не тваё. Калі думаеш за мора ляцець, то спяшайся, а то зіма цябе застане тут». «А ты толькі ведаеш плёткі разносіць па лесе», – сказала сойка. «Паспею яшчэ, няхай усе птушкі тут у лесе пабачуць мой новы убор». Прачнулася сойка аднае раніцы, а на галінках снег, і зямля ўся зацярушана ім. Сустрэла яе сарока і затрашчала: «А што я казала, а што я казала, і ўбор твой новы прыдбала, і ўбор свой новы прыдбала, і за мора не паляцела. А мне і тут добра, затое няма прыгажэйшай за мяне птушкі ў гэтым лесе», – адказала сойка. Снягір пачуў, як хваліць свой убор сойка, ціўкнуў і паляцеў далей у гушчар. А сярод людзей і цяпер такі выраз можна пачуць: «Во, прыбралася, як сойка стракатая». Вось, аказваецца, адкуль гэта пагаворка ідзе. Я не ведала, шчыра кажучы. А яшчэ хачу з гэтых цікавых фактаў вам вось такое прачытаць. Сойка – адна з найбольш крыклівых лясных птушак. Пры гэтым яна можа падрабляць самыя розныя гукі, нават сабачча гаўканне
або кацінае мяўканне. Вось такая яна, птушка-сойка. Будзем цяпер уважліва за ёй назіраць, калі будзем шпацыраваць па лесе. Ну і яшчэ адну хачу казачку вам пачытаць. Геннадзя Аўласенка. Гэта казка такая вершаваная, і патрэбна яе вельмі уважліва слухаць. А чаму, вы самі потым здагадаецеся. Геннадзь Аўласенка. Хто як зімуе. Моцна спіць зімой вавёрка, у яе пад снегам норка. А ў бярлозе, у бары, смокча лапу лось стары. І казуля не ўтрывала, і таксама прыдрамала ў нары, у гушчары, да вясновае пары. Спіць яна і бачыць сны аж да самай да вясны. Зайцы ў вырай адляцелі. Заставацца не схацелі, по зімою халады, недалёка і да бяды. А яшчэ скажу вам шчыра, і ваўкі зляцелі ў вырай, а за імі да пары адляцелі і зубры. Замест іх павесяліцца, прыляцяць да нас лісіцы, каб у нас зазімаваць, падзяўбаць, пачаставаць ягадак рабіны, ну да яшчэ каліны. А бабёр на верхавінках спрытна скача па галінках. На сасне ў яго дупло, там утульнае жытло. Там арэхі пра запас, а зімой запас якраз. Усю восень працаваў, шмат арэхаў назбіраў. І грыбы бабёр шукаў, на галінкі іх чапляў. Так што зараз у бабра процьма ўсякага добра. Ну, а вожык у бары спіць дзянёчак у нары, а прачнецца на змярканні і бяжыць на паляванне. А барсук, браткі мае, на зіму гняздзечка ўе. Там выводзіць дзіцянятак, маладых барсучанятак. А каб зімку перажыць, любіць шышкі церушыць. Трушчыць адмыслова, майстра адно слова. Ну, а з шышак сямяно вельмі смачнае яно. Ён прыносіць дзіцяняткам, маладым барсучаняткам. Корміць іх, засцерагае, цёмнай ноччу сагравае. Каб хутчэй яны раслі, каб здаровымі былі. Вось мядзведзю незадача, ён па гурбах так і скача, і баіцца, і дрыжыць, не бараку цяжка жыць. Ён не мае абароны ад сарокі ды вароны, а сарокі кіпці точаць, паляваць мядзведзя хочуць, а вароны зубы шчэраць, хочуць бедным адвячэраць. Вось такія вось суседзі злыя у нашага мядзведзя. Сам жа ён грызе кару ў гэту цяжкую пару. Можна ўбачыць па слядах, як ён бегаў па садах, як скакаў туды-сюды, як заблытваў ён сляды, каб у снезе дзень ляжаць, ды ад страху зноў дрыжаць. А цяпер, сябры, увага! Можа, будзе ў вас заўвага? Можа, штосьці я змяніў? Можа, дзесьці я зманіў? Вы ж памылкі пашукайце, дзе што трэба, памяняйце, каб звяры не бедавалі, а як трэба зімавалі. Пастарайцеся, сябры. Дзякуй, скажуць вам звяры. Вось такая хорошая кніжка, хорошая сапраўды для сямейнага чытання. Вельмі раю знайсці яе ў бібліятэках або набыць у кнігарнях для дамашняга чытання. Дзякую вам за ўвагу. Да новых сустрэч!